Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ і я, Ірина Габрукович. У ефірі новини «Час місцевий». Сьогодні у випуску. Зберегчи пам'ять про війну. У Молодежні завершився третій міжнародний медіамарафон для школьників. Пажаранебяспечны сезон у лясах. Ён распачаўся з прыходам вясны і будзе доўжыцца да восені. Суботні марафон. У Мінскай вобласці стартавала маштабная акцыя па добраўпарадкаванні аўтамабільных дарог, вуліц і азелянення тэрыторый. Зберагчы памяць пра вайну. Трэці міжнародны медыямарафон для школьнікаў без срока даўнасці непакарённая на працягу 3 дзён праходзіў у нашым горадзе. Мерапрыемства прысвячалася 80-годдзю перамогі і супрацьдзеянню фальсіфікацыі падзей гісторыі Вялікай Айчыннай. Тэму працягне наш карэспандэнт. На працягу 3 дзён 15 каманд маладзечынскіх школьнікаў спрабавалі сябе ў ролі журналістаў, аператараў і спецыялістаў па монтажу відэасюжэтаў. Падлеткам спікеры прапанавалі папрацаваць над 2 работамі: зрабіць непасрэдна бэкстэйдж пра сам медыяфорум і ролік з выкарыстаннем кінафота фонадакументаў з архіваў Расіі і Беларусі на ваенна-гістарычную тэматыку часоў Вялікай Айчыннай вайны. Хтосьці працаваў толькі з архіўнымі матэрыяламі, а многія на камеры і тэлефоны здымалі відэарад пра сённяшні дзень і ўпляталі ў агульную канву сюжэтаў. Мы работаем над буктрейлером «Седьмая симфония». Это история про блокаду Ленинграда, про жизнь людей там, про то, как они старались выжить, про главных героев, девочку Катю и маленького мальчика Сережу, которые в процессе встречаются с офицером, раненым Красной армией. И как сложатся их дальше судьбы, это мы говорить не будем, потому что это буктрейлер. Надо держать интригу. Дапамагалі школьнікам іх равеснікі з дзіцячай кінастудыі «Ракурс» з Ижэўска. Яны абуладкавалі студыю гуказапісу, паказвалі, як больш выгадна размясціць кадры і не забыць пра інтэршум, як аптымальна размеркаваць заданні ўнутры групы. Нашей студии уже 20 лет. Мы в 2004 году организовались. У нас многие ребята пошли потом по этой самой стезе, стали работать в кино уже в большом. А вообще наша основная направленность – это игровое кино. Мы снимаем короткометражки на разные абсолютно темы. И какие-то социальные, и комедийные у нас были. А сейчас мы снимаем фильм «Сказку». Мэтры ад кінаіндустрыі Расійскай Федэрацыі праводзілі майстар-класы, кансультацыі па здымках і монтажу, рабоце з прадастаўленымі матэрыяламі. Вялікія аб'ёмы ваеннай відэахронікі на тэму генацыду насельніцтва ваенных падзей патрабуюць і ведання гісторыі і з'яўляюцца важным інструментам навукова-асветніцкай работы. Мы за 20 лет подобрали команду профессионалов, команду кинематографистов из большого кино, которые и сами снимают, и которым интересно работать с подростками, передавать свой опыт. Нам очень приятно, что наши дети и Республики Беларусь, и Российской Федерации, они не просто знакомятся с кино, фото, фонодокументами, они проживают эту жизнь, они проживают этот миг, который показан в кинохронике. Арганізатары мерапрыемства расійская грамадская арганізацыя дзіцячае медыйнае аб'яднанне «Бумеранг», дэпартамент па архівах і справаводству Міністэрства юстыцыі Рэспублікі Беларусь і Маладзечынскі райвыканкам пастараліся, каб кожны дзень медыяфоруму быў насычаны рознымі цікавымі мерапрыемствамі. У праграме кіналекторыі, спектакль, экскурсіі ў музеі, наведванне культурных устаноў «Маладзечна». А фінальны акорд форуму – падрабязны разбор кожнай работы і вызначэнне пераможцаў. Мы с ними погрузились в историю. Они узнали столько много интересного. Они узнали, какое кино снималось во время войны, кто его снимал, как это было сложно, как пострадали дети во время войны. То есть у них было очень много погружений в историю. И это тоже очень полезно. Да? То есть вместе со взрослыми, с педагогами. Вообще педагоги – это отдельная тема. Они очень включенные, они очень заинтересованные, они помогали. И то, что происходило здесь, я называю одним словом сотворчество. Да? Когда взрослые и дети вместе создают какой-то продукт. Благодарю организаторов и участников этого мероприятия за внимание к этой важнейшей теме. Пусть проделанная школьниками работа послужит общей цели – защите исторической правды и мира. Желаю всем успехов и, самое главное, донести идеи и мысли, которые прозвучали здесь, в наших странах и регионах.
Больш за 3 гадзіны спатрэбілася спікерам, каб пракаментировать кожную работу. Школьнікі, акрамя бэкстейджа пра будні медыафоруму, у другім вучэбным конкурсе з абавязковым выкарыстаннем архіўных матэрыялаў выбіралі жанры відэарэпартажу, відэаверша, відэаэсэ і бук-трэйлера. Пра работу ў кадры і за кадрам найбольш цікава расказалі вучні 9-й школы горада. Вот эта вот победа, она была очень неожиданной, и вот для нас создание самого видео это был прям настоящий вызов, и мы хотели передать не только эмоции, переживания через видео, а вот именно людей, которые, ну вот то, что не видит зритель, вот именно людей, которые трудились за этим. Но это было тяжело, но мы очень рады этому. А 2 першыя месцы за работу на тэму геноциду Вялікай Айчыннай вайны атрымалі прадстаўнікі 14-й школы і гімназіі каледжа мастацтваў «Маладзечна». Мы не только посетили места, которые пропитаны болью советского народа во время Великой Отечественной войны, но и изучали архивные данные. Во время работы со стихотворением мы особое внимание уделили эмоциональной окраске, потому что стихотворение было написано маленькой девочкой 13 лет, и нам показалось очень важным именно показать, как дети себя чувствовали в этот период, что в военное время, тяжелое время, дети тоже находились покинутыми, что дети тоже переживали весь этот страх, весь этот ужас, что этот геноцид, он касался их так же, как касался взрослых людей. Гаспадары і госці абмяняліся на развітанне падарункамі і сувенірамі, а спікеры запрасілі маладзечанцаў паўдзельнічаць у міжнародным конкурсе відэасюжэтаў на тэму Вялікай Айчыннай. Архіўных матэрыялаў цяпер дастаткова ў кожнай школе, а пераможцы сустрэнуцца восенню ва ўсерасійскім дзіцячым цэнтры «Арлёнак». Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТБ. Не па правілах. Падчас ажыццяўлення наглядных мерапрыемстваў за выкананнем заканадаўства аб барацьбе з карупцыяй пракуратура Маладзечанскага района выявіла парушэнні ў сферы дзяржаўных закупак, дапушчаныя службовымі асобамі сельскагаспадарчых арганізацый. Должностные лица сельскохозяйственных организаций района при проведении процедур государственных закупок «Люцерны» не установили ряд обязательных требований к участникам, как это предусмотрено постановлением Совета министров Республики Беларусь от 15 июня 2019 года номер 395. Кроме того, документация к указанным процедурам государственных закупок не соответствовала актуальной редакции нормативно-правового акта. Как итог, в адрес 2 предприятий вынесены предписания об устранении выявленных нарушений законодательства государственных закупок. Акты надзора исполнены в полном объеме. Отменены процедуры государственных закупок на сумму свыше 200 тысяч белорусских рублей. Одновременно в отношении виновных лиц инициирован административный процесс. З прыходам вясны ў маладзечанскім лясгасе распачаўся пажаранебяспечны перыяд. У лясніцтвах дзяжураць пажарныя каманды, якія забяспечаны неабходнай тэхнікай. Сёлета работнікам прыходзілася ўжо выязджаць на сельгаспалы, прычым былі задзейнічаны прадстаўнікі ўсіх лясніцтваў. Наведванню лясных масіваў грамадзянамі таксама зялёны свет даецца не заўсёды. У перыяды гарачага і сухога надвор'я пабываць на прагулцы пад зялёнымі шатамі елак і сосен не атрымаецца. Таму, перш чым адправіцца ў лес, не лішнім будзе зазірнуць на сайт Маладзечанскага лясгаса і ўпэўніцца, што наведванне лясоў дазволена. Погода очень непредсказуемая, сухо, ветрено, и дым очень быстро разносится. И тогда приходится отвлекаться и работникам лесхоза, и подключается МЧС, и просто заниматься вот тушением этих пожаров из-за чьей-то, ну, можно сказать, невнимательности или расхлябанности. Вот. По лесхозу у нас в каждом лесничестве есть пожарная команда, каждое лесничество обеспечено необходимым оборудованием. В каждом лесничестве у нас есть 5 пожарных автомобилей, есть 2 бочки МЖТ, которые с водой могут выезжать, и предназначены именно для тушения пожаров в лесных экосистемах. У Мінскай вобласці ў канцы сакавіка стартавала маштабная акцыя па добраўпарадкаванні аўтамабільных дарог, вуліц і азелянення тэрыторый. Суботні марафон па рамонце дарог Міншчыны прымеркаваны да года добраўпарадкавання і будзе праходзіць на працягу ўсяго красавіка. Да акцыі прыцягнутыя камунальнікі, дарожныя службы сельгасарганізацый, прадпрыемствы цэнтральнага рэгіёна. Будзе выкананы комплекс работ па аднаўленні дарожнага пакрыцця пасля зімы, высадцы дрэў і кустоў. Вынікам месячнай акцыі стане грэйдзіраванне больш 320 кіламетраў дарог, ямачны рамонт на плошчы больш за 20 тысяч квадратных метраў, высадка больш за 30 тысяч дрэў і кустоў. Работа па добраўпарадкаванні ў Мінскай вобласці прадоўжыцца на пастаяннай аснове, у тым ліку падчас рэспубліканскіх суботнікаў.
У Мінскай вобласці падаражаў праезд у гарадскім транспарце. Цяпер за праязны білет на месяц у гарадах з насельніцтвам да 50 тысяч патрэбна выкласці 34 рублі 42 копейкі, а ў гарадах, дзе колькасць жыхароў складае да 250 тысяч, без малога 40 рублёў. Падаражалі на 10 копеек і разовыя талоны для праезду. Услед за сталічным рэгіёнам змяняюцца тарыфы ў грамадскім транспарце і ў іншых абласцях рэспублікі. З клопатам пра здароўе супрацоўнікі Маладзечанскага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі звяртаюць увагу жыхароў на такое захворванне, як бруцэлёз. Інфекцыя перадаецца чалавеку ад сельскагаспадарчых жывёл. Часцей заражаюцца людзі, занятыя ў сферы жывёлагадоўлі. Для акружаючых хворы на бруцэлёз небяспекі не ўяўляе. Меры профілактыкі захворвання нескладаныя. Не допускать покупку, продажу, сдачу на убой животных, а также реализацию животноводческой продукции без уведомления ветеринарной службы. Не приобретать мясо и мясные продукты, фарш, колбасу, полуфабрикаты, молоко и молочные продукты незаводского производства, молоко, молочные продукты и продукты животного происхождения, приобретенные у частного производителя, употреблять только после тщательной термической обработки. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.